Умясціць у даклад апошнія 5 год дзейнасці раённай арганізацыі БРСМ досыць складана, таму што па кожным з 9 асноўных накірункаў, якія развіваюць актывісты, мерапрыемстваў праводзілася шмат. Гэта стварэнне студатрадаў і валанцёрскі рух, грамадска-патрыятычнае і прававое выхаванне моладзі, работа ў інфармацыйнай прасторы, падтрымка маладзёжных ініцыятыў. У шэрагах БРСМ юнакі і дзяўчаты ад 14 да 31 года. Зразумела, што інтарэсы падлеткаў і школьнікаў будуць адрознівацца ад тых, якія маюць студэнты і маладыя спецыялісты, а маладыя сем'і, у сваю чаргу, пытанні хвалююць ужо зусім іншага плана. І тым не менш, актывісты маладзечанскага райкама БРСМ стараюцца, каб кожнаму было цікава, каб у розных карысных справах удзельнічала моладзь розных узростаў. Благодаря Белорусскому республиканскому союзу молодежи мне посчастливилось быть в 2024 году на всероссийском слете студенческих отрядов, который проходил в городе Москва. Это было очень грандиозное мероприятие. И таких мероприятий, которые организовываются с молодежью, очень много. В Молодеченском государственном колледже мы открыли для учащихся комнату молодежных инициатив, где каждый учащийся может прийти и предложить свою инициативу, и проводить у нас свое время с пользой. Также в конце учебного года проводилась игра, военно-патриотическая спортивная игра под названием «Бастионы», где ребята участвовали в различных конкурсах, и творческих, и спортивных, и военных. На 38-й справаздачна-выбарнай канферэнцыі ганаровыя госці, сярод якіх прадстаўнікі ўлады, грамадскіх арганізацый, партый, дэпутаты, лідары камсамольскага руху мінулых год, ветэраны працы пажадалі моладзі працаваць з агеньчыкам, узнагародзілі лепшых актывістаў. Выбралі і дэлегатаў на аналагічны мінскі абласны форум. Затым на пленуме выбралі і першага сакратара маладзечанскага райкама БРСМ. Віншаванне прымала Дар'я Язерская. Я буду продолжать возглавлять Молодеченский районный комитет общественного объединения БРСМ Молодеченского района. И цели и задачи у нас уже поставлены, поэтому только вместе, только вперед, к большему стремимся вместе с нашей молодежью. Сёння ў арганізацыях раёна створана сотня пярвечак БРСМ, якія аб'ядноўваюць больш чым 4300 чалавек. У планах актывістаў райкама на перспектыву больш увагі ўдзяляць рабоце сельскай і працуючай моладзю, развіваць інфармацыйна-сацыяльныя сеткі і падтрымліваць цікавыя ініцыятывы на месцах. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ.